Можна ўсё. Пусціць каханне дымам, взять і занедбаць мінулы шлях, але толькі не любіць радзімы з чорнаю павязкай на вушах, з чорнаю павязкаю на вуснах, з чорнаю павязкай на вачах, толькі слухаць словы нездарлівыя, толькі не тлуміць яе маной, бо ў адным мы вінны, пакуль жывы, праўдай абавязаны мы ёй, ісцінай, адзінаю, адной. Песняр беларускай зямлі Уладзімір Караткевіч. Што для мяне праўда? Праўда для мяне Беларусь. Што для мяне праўда? Праўда гэта радзіма. Што для мяне праўда? Праўда гэта вольная, незалежная Беларусь, вольная ад гвалту і тэрору. І гэта павінна стаць ісцінай. Гэта павінна стаць нашай мэтай. Яна з'яўляецца нашай мэтай. Думаю, што для большасці з нас свабода і незалежнасць гэта тыя два словы, якія ідуць разам. Але некаторыя нам кажуць: давайце адмовімся ад свабоды, каб захаваць ілюзорную незалежнасць. Уявіце сабе незалежную дзяржаву без свабодных людзей. А хто будзе бараніць гэтую незалежнасць? Узурпатар? Рэжым? Ці свабодныя вольныя людзі? Не будзе незалежнай Беларусь, калі мы не даб'емся свабоды і волі для беларусаў. Птушка ў клетцы не спяваюць. І у нас спачатку забяруць свабоду, забралі свабоду выбара і пазней забяруць незалежнасць. Нельга ўявіць свабоду без адказнасці, бо давайце сабе прадставім. Свабодныя людзі, а над імі бандыт, злачынец. Ці можам мы такую сітуацыю сабе ўявіць у жыцці? Не. Таму павінна быць адказнасць, бо калі наступае адказнасць, тады наступае і свабода для гэтых людзей. Я шчаслівы, што сёння пабачыў на вуліцах Варшавы шмат беларусаў. На мітынгу сёння ў гэтай зале. Як я думаю, сёння мы паглядзім у тэлеграм-каналы, на Белсаце, у іншых незалежных СМІ і пабачым, сколькі вольных беларусаў, якія прагнуць свабоды, незалежнасці, выйшла на вуліцы розных гарадоў па ўсім свеце. Бо гэта наш абавязак. Гэтую гадзіну, некалькі гадзін прысвяціць Беларусі. Гэта жа, здаецца, нічога не каштуе. Дзякуй вам, дзякуй, што вы ёсць. Мы чуем, што хтосьці кажа нам: давайце станем на калені. Але мы не хочам станавіцца на калені. І гэта злуе рэжым. Ён з гэтага ў шоку. Чаму? Я ж такі сільны, я рэжым. Я прымушу вас, станьце на калені, прасіце ласкі маёй. А мы не сталі на калені. Я, Павел Латушка, не стаў на калені. І я перакананы, што вы не станеце на калені. Пакуль мы не скарымся, мы не стаім на каленях. І у нас ёсць надзея? І я адкажу: не, у нас няма надзеі. У мяне, і я спадзяюся, што і у вас ёсць перакананне, што мы зможам перамагчы і што мы будзем жыць у вольнай краіне, дзе будзе незалежнасць, адказнасць і свабода. Жыве Беларусь!